Вы дакладна памыляецеся, калі лічыце людзей мінулага дурнымі. Дужа прызвычайныя да думкі, што толькі вось нашае светаўспрыняццё з сучаснай навукай, што вось толькі яно рацыянальнае. Але вы можаце быць рацыянальным і без сучаснай навукі. І вось вам прыклад. Каталіцкая царква большую частку сярэднявечча адмаўляла існаванне чараў. Не таму, што яна верыла ў нейкія навуковыя сучасныя нашыя падыходы. Яны проста адмаўлялі гэта на той падставе, што нейкія цуды можа тварыць выключна Бог. З нашага пункту гледжання дастаткова рацыянальная пазіцыя. Але падставы для гэтай пазіцыі з нашага пункту гледжання дужа далёкія ад рацыянальнага. У гэтым ёсць унутраняя логіка, унутраняя рацыянальнасць. Мы неяк вырашылі, што вось рацыянальны гэта сінонім слова правільны. Але гэта далёка не заўжды так. Можаце прыходзіць да правільных заключэнняў, вы можаце прыходзіць да няправільных заключэнняў, і ў абодвух выпадках у гэтым можа быць свая ўнутраняя логіка. І людзі, якія рабілі такія часта дзіўныя высновы, ім была ўласцівая пэўная рацыянальнасць, была ўнутраняя логіка ў тым, як яны прыходзілі да сваіх высноваў. Дужа часта гэта былі вельмі разумныя людзі, якія чыталі нашмат больш, чым я, нашмат больш, чым вы. Адзіная прычына, чаму мы зараз лічым іх дзівакамі, гэта толькі таму, што мы глядзім на іх з пункту гледжання таго, што для нас зараз нармальна, а не з пункту гледжання таго, ці высновы, да якіх яны прыходзілі, увогуле былі лагічныя на падставе тых ведаў, якімі гэтыя людзі валодалі на той момант, яны былі абсалютна рацыянальныя, і мы не можам казаць ім, што яны былі дурныя, нічога не разумелі.